7 жніўня 1932 года у Віленскім ваяводстве ў заходняй Беларусі нарадзіўся будучы навукоўца Адам Мальдзіс. На пачатку распавядзем пра яго асобу, а потым растлумачым, чаму мы гаворым пра яго ў кантэксце гісторыі Оршы. Адам Мальдзіс – чалавек легенда беларускага літаратуразнаўства. Літаратуразнаўства як частцы мастацтвазнаўства, як частцы навукі. Яшчэ ў студэнцкія гады ён пачаў публікавацца сам, пісаў як мастацкую літаратуру, так і крытыку, а галоўнае – даследаванні. Ён адзін з першых мастацтвазнаўцаў Беларусі, хто пачаў рабіць даследаванні за межамі краіны, то бок шукаць беларускую літаратуру у іншых краінах, перш за ўсё Еўропы, і знаходзіў. Таму цяпер мы пагаворым пра яго ўплыў на Аршаншчыну. Для Мальдзіса былі адкрыты бібліятэкі і музеі шматлікіх краінаў. У адной з такіх бібліятэкаў, у бібліятэцы князёў Чартарыйскіх, якая зараз знаходзіцца ў Кракаве, ён знайшоў тое, што потым назваў аршанскі зборнік. Гэта быў рукапісны, па сённяшняму гаворачы сам выдатаўскі зборнік песень. Арыгінальная назва, напісаная на самім зборніку, збор вершаў польскіх і рускіх. Не блытайце тэрмін рускіх з расейскім. Тады гэтым тэрмінам называлі жыхароў Беларусі і Украіны. У зборніку змясцілася 66 беларускіх і беларуска-украінскіх твораў, то бок тых песень, якія былі характэрныя і для нас, і для нашых паўднёвых суседзяў. Тады беларуская і украінская мовы не тое, каб моцна адрозніваліся, ды і зараз гэтых адрозненняў не так і шмат. Цікавы нюанс зборніка, вершы там былі напісаны на лацінке. Беларуская лацінка – унікальны правапіс, які і зараз выкарыстоўваецца, хаця вельмі рэдка. Гэта гістарычны правапіс. Напісаны зборнік быў 4 рознымі людзьмі, бо выкарыстаны 4 розных подчаркі. Адзін з іх, дарэчы, разабраць Мальдзіс не змог. І відавочна, што аршанскі зборнік меў камерцыйную мэту. Па меркаванні навукоўца, гэты рукапіс пісаўся для таго, каб прадавацца на кірмашах, і калісьці нехта з Чартарыйскіх яго набыў, магчыма, нават у самой Оршы. Чаму ж Мальдзіс прывязаў зборнік менавіта да Оршы? Ён жа не называўся аршанскі зборнік, да? Бо у канцы зборніка ёсць запіс. Я па-стара-беларуску прачытаю крыва, таму даём тэкстам, ну а вы ўжо там самі спраўцеся, да? А на 162-164 старонках ёсць цэлы любоўны верш, прысвечаны аршанцы. Называецца ён «Падчашанка аршанска, пан мой міласцівы». Чым жа такі каштоўны зборнік? Ну, па-першае, гэта бытавы дакумент эпохі. З яго мы можам даведацца, што чыталі, як пісалі, што любілі, што было моднае ў тыя часы і ўвогуле, пра што думалі аршанцы. Па-другое, мы можам пабачыць там, якая была мова ў нашых продкаў. У першай палове 17 стагоддзя так датаваў зборнік сам Адам Мальдзіс. Мова – гэта жывы арганізм, і ён пастаянна мяняецца разам з яго носьбітамі. Таму мова 17 стагоддзя канкрэтным чынам адрозніваецца ад мовы сённяшняй. Але самае важнае, што ў 1971 годзе, калі навуковец і знайшоў зборнік, лічылася, што ў 17 стагоддзі беларуская культура перажывае заняпад. І з'яўленне такога зборніку паказвае, што заняпад – гэта крышачку перабольшанне. Як мінімум у аршанцаў было нармальнае такое культурніцкае жыццё, нармальнае жыццё беларускамоўных гараджанаў. Ну і для нас сённяшніх гэта яшчэ адзін дадатковы повод ганарыцца за сваіх культурных продкаў.